Сказочки з Альтаночки. Вітаю вас, хлопчики і дзяўчынкі. З вами зноў Смешка і час казкі. Мануэль і Діді. Пригоди мишенят. Паводка. У гарах растае снег. Рэчка ўжо выйшла з берагоў. Мануэль і Діді ідуць у госці да вожыка Леапольда. Ён зімаваў у бочцы. «У мяне ўсё добра», – распавядае Леапольд. «У маім доміку боцы ўзімку было цёпла і суха. Але ўсё ж на вясну я хацеў бы іншае жытло. Вось бы пасяліцца на дрэве». Мануэль і Діді заначавалі ў Леапольда. Пакуль усе трое спалі, рэчка разлілася яшчэ больш і затапіла ўсю ваколіцу. Драбіна паплыла прэч, і бочка таксама разгайдалася. Раніцай Леапольд, Мануэль і Діді выглядваюць з бочкі, а наўкола, куды ні глянь, адна вада. З неба таксама льецца вада, а бочка круціцца на хвалях. У абед дождж трохі сціх. І тут бочка зачапілася за галінкі, што тырчэлі з вады. Ну вось, прыплылі. Як жа скончыцца гэтая прыгода? А за 3 дні узровень вады паменеў, і сябры ўбачылі, што бочка захрасла на дрэве. «Вось бачыш, Леапольд, – кажа Мануэль, – як хутка бывае, збываюцца жаданні». Капялюш, які лётае. Пачалася бура. Мануэль і Діді назіраюць, як вецер ганяе мінулагодняе лісце і кавалачкі паперы. Аж раптам бачыць, да іх ляціць вялікі капялюш. «Глядзі!» – зрываецца Мануэль. «Зараз я яго злаўлю!» Мануэль імчыць за капелюшом, капелюш коціцца па полі, а Мануэль з усіх сіл бяжыць за ім. Вось капелюш у лапках Мануэля. І адразу ў яго з'яўляецца бліскучая ідэя. Ён чапляе да капелюша 2 вялікія лісцікі, і потым разам з Діді яны цягнуць капялюш-самалёт на край глыбокага рова. Сядаюць яго і чакаюць. Раптам дзьмухнуў рэзкі вецер, падхапіў і панёс іх усё вышэй і вышэй у неба. Званочак. Мануэль і Діді любяць лазіць па гарах.
Мышаняткі, дарэчы, цудоўныя скалалазы. І вось аднаго разу Мануэль заўважае вельмі прыгожую кветку званочак. І вырашае, што б ні было, яе сарваць. Ён просіць, каб дзідзі патрымаў яго за ногі. «Зараз я да цябе дабяруся», – гаворыць Мануэль званочку. О, так, Мануэль і сапраўды сарваў кветку, аж раптам здараецца штосьці жахлівае. Дзідзі не ўтрымаўся. І сябры ляцяць у страшэнную прорву. Вось калі б у іх зараз былі парашуты, і тады падаць было б зусім не страшна. О, Мануэлю і дзідзі, што з вамі будзе? Неверагодна! Як жа ім пашанцавала! Мышаняты зваліліся проста на спіну арлу, які менавіта тут пралятаў. «Вой!» – войкае арол. «Як вы мяне напалохалі!» «Вось, панюхай!» – кажа Мануэль і працягвае яму кветку. Гэта супакойвае. Вясёлка. Мануэль бачыць вясёлку. Вясёлка зяе над рэчкай усімі колерамі, а канец вясёлкі піраецца проста ў пагорак. Сыч Готфрыд любіць казаць: «Калі капаць там, дзе заканчваецца вясёлка, знойдзеш скарб». Мануэль хоча гэта праверыць. Без развагаў ён пачынае рыць тунэль. «Скарб, ну дзе ты?» – бармоча ён. «Я ўжо іду». Мануэль зарываецца глыбей. Так цікава, які ж ён той скарб, думае мышка. Можа, гэта будзе скрыня з золатам? Альбо мех каштоўных камянёў? Мануэль ужо глыбока-глыбока пад зямлёй, скарб павінны быць дзесьці зусім блізка, ён ясна гэта адчувае. І раптам Мануэль апынуўся у норцы. «Дзідзі!» – вохкае ён уражана. «Дык ты і ёсць мой скарб?» Канешне, бо сябры даражэйшы за скрыню золата. Яблыня. Мышаняты Мануэль і дзідзі разам з вожыкам Леапольдам шукаюць схованку. Неба спахмурнела, вось-вось пойдзе дождж, і сябры бягуць да скалы каля ручайка. Паспелі. Тут ім будзе суха. Вечна гэты дождж, злуецца Леапольд. Зіму я ўсё-такі люблю больш. Снег весялейшы за дождж. Праз тыдзень сябры бачаць, як Леапольд спіць пад квітнеючай яблыняй. «Слухай, а я штосьці прыдумаў», – кажа Мануэль свайму сябру.
Яны асцярожна лезуць на дрэва. Ціхенька, каб Леапольд нічога не пачуў. Сябры хочуць зрабіць яму неспадзяванку. І вось яны ўжо на вяршыні, лічаць да 3 і трасуць яблыню. Тысячы пялёсткаў ляціць уніз на Леапольда. «Снег! Снег!» – крычаць мышаняты. Леапольд прачынаецца. Нейкі час яму здаецца, што ідзе снег. Як прыгожа! Захапляецца ён. Нават прыгажэй за сапраўдны снег. Ружа. Цвітуць ружы. Мануэль адчуў іх пах яшчэ здалёк. Які прыемны водар. І паглядзіце, што ён робіць. Майструе сабе ложак. Сёння Мануэль хоча спаць у паху руж. А дзе Мануэль, там і Дзідзі, тут як тут. Мышка Дзідзі таксама моцна любіць ружы. Наступіла ноч. Мануэль і Дзідзі шчасліва пасопваюць пад кустом ружаў. Але ў траўні ночы яшчэ даволі прахалодныя. Таму адна добрая ружа скінула на іх пялёсткі. Пачынаецца раніца. Ах, даўно ўжо мышаняткам так салодка не спалося. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вамі. Да новых казачных сустрэч!